Чацвер 19 верасня. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Роўна 33 гады таму Верховны Савет надаў бел-чырвона-беламу сцягу і гербу пагоня статус дзяржаўных сімвалаў. Вельмі важная падзея ў найноўшай гісторыі. З вами Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на Белсадзум. Барацьба бессэнсоўная, але зусім не тая, пра якую вы падумалі. Вольга Гарбунова патлумачыла свае словы пра палітвязняў. КДБ цягае настаўнікаў на допыты. Чэкістам не спадабаўся чат пра сучасныя тэхналогіі ў адукацыі. Аперацыю рыхтавалі некалькі гадоў. Нью-Йорк Таймс апублікаваў падрабязнасці выбуху пейджераў Хізбулы. У аб'яднаным пераходным кабінеце назвалі імя кандыдаткі на пасаду прадстаўніка ў сферы сацыяльнай палітыкі. Гэта праваабаронца, кіраўніца фонду «Краіна для жыцця» і суарганізатарка службы хуткай гуманітарнай дапамогі Вольга Зазулінская. Ліст з просьбаю найбліжэйшым часам правесці слуханні наконт ейнай кандыдатуры кіраўніца кабінету Святлана Ціхановская накіравала ў каардынацыйную раду. Тым часам канвеер рэпрэсіяў не спыняецца ні на дзень. Масавыя затрыманні прайшлі ў глыбокім. Пра хапун жыхароў гораду, што ўдзельнічалі ў паслявыбарчых пратэстах 2020 года, напісаў датычны да так званых сілавікоў тэлеграм-канал «Северная сталіца». Паводле інфармацыі праваабаронцаў, хапун у глыбокім пачаўся напрыканцы мінулага тыдня і працягваўся некалькі дзён. Сярод 12 затрыманых мясцовы краязнаўца Павел Лаўрыновіч. Гаспадарства, а з намі на сувязі папярэдніца Вольгі Зазулінскай на пасадзе прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы. Гаспадарня Вольга Гарбунова была палітзняволеная. Гаспадарня Вольга, вітаю вас. Здравствуйте. Перадусім, хацеў запытаць вас пра некаторыя тэзы, якія былі агучаныя вамі падчас інтэрв'ю «Радыё Свабода», дзе вы расказвалі ўжо пра прычыны сыходу з пасады, сыходу ў адстаўку. У прыватнасці, такая цытата. «Рэжым даўно кажа, што хоча перагарнуць старонку. У гэтым яны не крывадушнічаюць. Складана гаварыць пра недамоваздольнасць, калі хаця б у аднаго боку ёсць дакладнае разуменне гэтага працэсу». Гаспадарня Вольга, аднак мы бачым, што літаральна штодня ёсць новыя навіны пра затрыманні, пра арышты, палітвязні з'яўляюцца таксама новыя. Як вы можаце патлумачыць у гэтым кантэксце вашыя словы? Да, соглашусь, некоторые мои тезисы могут вызывать вопросы, споры, и мне кажется, это нормально, мне кажется, очень правильно, когда мы пытаемся с разных сторон посмотреть на такую хроническую, давнюю ситуацию, связанную с репрессиями. И мне кажется, что речь идет о том, что всем сторонам этой ситуации нужно посмотреть на реальность. И если мы говорим про то, что происходит сейчас в Беларуси, то ситуация с репрессиями, безусловно, не изменилась. И, скорее всего, даже ухудшается. Последние новости, связанные с задержанием учителей и так далее. То есть мы видим, что это просто десятки новых задержаний практически ежедневно. Но стоит, наверное, отметить, что так было уже очень долгое время, но при этом появляется новая часть истории, связанная с обменом, который произошел, и были освобождены украинские граждане из белорусских тюрем, 5 человек 28 июня, с теми помилованными десятками людей. В общей сумме это уже 115 человек, которые вышли. И мы тоже не можем себе позволить игнорировать это изменение ситуации, то, что таким образом Минск посылает сигнал Западу. Но при этом, наверное, тут важно понимать, что Минску официальному также нужно понимать эту реальность, потому что пока не будет хоть какого-то приостановления репрессий, например, да, и каких-то более видимых шагов, демонстрация каких-то более серьезных намерений, 6 человек, которые находятся в условиях инкоммуникада, о которых 1,5 года и более ничего не слышно. Люди, которые подвергаются чудовищным условиям содержания в тюрьмах, например, Полина Шаренда-Панасюк, с которой режим борется, непонятно почему, учитывая, что она уже давно отсидела этот несправедливый срок, а ей все продлевают его и продлевают, и для чего эта борьба, вообще это бессмысленно. Поэтому, мне кажется,
Да, это, безусловно, такие сигналы, но при этом важно понимать, что сигналы должны быть четкими, последовательными для того, чтобы вообще мог возникнуть хоть какой-то диалог, хоть какая-то коммуникация у режима с Западом. Спадарня Ольга, вось вы згадалі Паліну Шарэнда-Панасюк, палітзняволеную, якую вось адпраўляюць практычна на чарговае кола такога пекла. Магчыма, вось як вы зараз гэта сказалі, то інакш гэта зусім успрымаецца таксама людзьмі, бо вы, напэўна, таксама бачылі гэтыя розныя каментары і пад інтэрв'ю Радыё Свабода, і ў перадруках, калі людзі проста, можа, не зразумелі вашых словаў, то бок вы кажаце, што барацьба бессэнсоўная – гэта барацьба рэжыму з ёй, так? Гэта не ейная барацьба. Да, конечно. Я не поднимаю по моему мандату, я была представительницей по социальной политике, и, безусловно, гуманитарный трек – это была часть моей работы. В моем представительстве не было никаких стратегических либо тактических действий, разработок, связанных с такой, по сути, политической борьбой за транзит власти, и все то, чем я занималась, это попытки найти возможности еще больше помогать людям, которые оказались в беде, включая политзаключенных. Предполагаю, что мои слова могли быть восприняты неверно. Возможно, я как-то слишком быстро про это проговорила и не акцентировала внимание, но ни в коем случае речь никогда не шла про оценку чьих-либо действий, обесценивание борьбы. Это немыслимо. В данном конкретном случае я, безусловно, говорила о бессмысленности того, что делают сотрудники пенитенциарных учреждений, сотрудники Следственного комитета, которые раз за разом возбуждают 411 статьи. При этом, при всем, важно помнить, что Полина выполнила все, похожие договоренности, которые у нее были с представителями администрации. Мы видели это видео, где чудовищным образом ей были показаны фотографии ее детей. И это, конечно, когда Запад, наши международные партнеры видят такие действия со стороны Минска, то, безусловно, ни у кого нет никакого желания даже тратить время, силы, ресурсы на понимание этих непоследовательных сигналов. Але на вашу думку, ці тады ваша папярэдняя ацэнка ў тым, што рэжым не крывадушнічае, калі кажа, што хоча перагарнуць старонку, ці яна карэктная, калі бачым, што гэтая крывадушча ёсць, так, на штодзень, і што здзекі з людзей працягваюцца? Я не думаю, что это криводушие. Я думаю, что это завышенное ожидание с разных сторон. Это как сказать, что мы хотим предпринять все, чтобы освобождали политзаключенных, но при этом тоже можем не совсем реалистично быть в этих ожиданиях, когда можем рассчитывать, что режим сейчас будет отпускать 700, 800, 900, 1000 человек. Хотя, конечно, все об этом мечтают. Наверное, стоит сказать, что это не первый цикл таких переговоров, связанных с освобождением политзаключенных в Беларуси. В Беларуси не впервые есть политзаключенные, да, совсем другая ситуация, иной масштаб, инкоммуникада, 6 человек погибших в местах несвободы. У нас все стало гораздо серьезнее, и исправить это будет гораздо тяжелее. Но режим едет под тем же рельсом, по которым он ехал в 2011, в 2015 и в иные периоды, и думают, что этого достаточно. Наверное, хотелось бы просто, чтобы там тоже было это понимание у тех людей, кто занимается этим, выработкой этой стратегии. Тоже надо спуститься на землю и понимать, что так, как было раньше, уже не будет. Если раньше было достаточно освободить половину из тех, кто сидели, и продолжить переговоры, то сейчас эта ситуация гораздо более отягчена такими трагичными, в том числе, событиями. Калі кажам не пра дзеянні рэжыму, а пра дзеянні ці планы дэмакратычнай супольнасці беларускага грамадства, якое яшчэ можа выказвацца. Напярэдадні я меў размову з Андрэем Стрыжаком, сустаршынём, сузаснавальнікам фонду «Байсол», і я маю таксама некалькі цытатаў. Ён казаў пра тое, што старонка не перавернецца, рэпрэсіўны апарат не спыняецца. І 4 гады Еўразвяз працягвае сваю палітыку, ёсць санкцыі, межавальныя дзеянні, і высокая верагоднасць, што менавіта такая тактыка прыносіць вынікі. Трэба пазбавіцца ілюзій, летуценняў у гэтым пытанні.
А на вашу думку, што ўсё ж такі спрыяе таму, што так вось кажуць, што каля 300 чалавек затрымалі з таго часу, як пачаліся памілаванні, але ўсё ж такі 115 і 120 чалавек выйшлі на волю? Ну, во-первых, я, наверное, хотела бы сказать, что как меняются наши нарративы. Еще 4 месяца назад очень часто можно было услышать в медиа, в словах спикеров, аналитиков, экспертов, что Лукашенко недоговороспособен, он никого не отпустит. И что не надо даже заниматься этим вопросом, нужно прикладывать все силы там, на реабилитацию, аккумулирование помощи для политзаключенных и так далее. Но мы видим, как ситуация меняется. Несмотря на то, что репрессии происходили, репрессии продолжаются, но освобождения начались. Точно так же сейчас мы слышим мнение, что уже репрессии не прекратятся. Но кто его знает, будет ли сохраняться такая ситуация через месяц, через два. Если речь будет идти о том, что трек по помилованиям будет продолжаться, и люди продолжат выходить, и это приобретет уже вот эти черты систематичности, массовости, то это неминуемо все равно приведет к тому, что репрессии будут снижаться, пройдет предвыборная кампания, выборы, без выбора и так далее. И эта ситуация тоже не статична. И мне кажется, что ожидать того, что произойдет вот прям идеальная картинка для нас, что вот прямо сейчас будет объявлен мораторий на репрессии и выпустят очень много людей, скорее всего, так не будет в реальности. Но значит ли это, что мы должны блокировать все гипотетические возможные коммуникации между Западом и Минском по этому вопросу, учитывая, насколько в критичном состоянии без оказания медицинской помощи оказались, сколько вообще белорусок и белорусов с тяжелым состоянием здоровья, с инвалидностью, очень преклонного пожилого возраста, либо несовершеннолетние дети, многодетные родители. Это гуманитарная катастрофа, и тут как бы классно было бы, если было легкое, правильное, быстрое решение, но его не будет. Есть куча плохих решений, и нужно будет выбирать именно то, я думаю, в стратегии демократических сил, которая впоследствии принесет как можно меньше рисков, плохих вот этих опасных результатов. На данный момент все, на чем надо сосредоточиться, это минимизировать потери и риски в будущем, а не ждать какой-то идеальной ситуации, о которой мы мечтаем. На вашу думку, ўсё ж такі, што можна было б зрабіць, каб вось у тых умовах, якія цяпер ёсць, калі рэжым захоўвае рэальную ўладу ў Беларусі, каб ўсё ж такі людзі выходзілі на волю, каб рэпрэсіі спыняліся, што ўвогуле тут можна зрабіць, якія ёсць прапановы? Для меня это тяжелый вопрос. Я над поиском этого ответа работала почти 2 года в представительстве по социальной политике. И на самом деле и кабинетом, и офисом Светланы Тихановской, и другими инициативами, отдельными активистами за все это время было предпринято очень много действий, связанных с попыткой найти вот эту границу, найти этот ответ, что мы можем предпринять. Мне кажется, сейчас самое главное, и это понимание, мне кажется, есть и у официального Минска, который все-таки продолжает использовать вот эти как бы оставшиеся правовые механизмы в стране, помилования, УДО, замена режима, и таким образом все-таки освобождает людей, в том числе людей, которым нужна медицинская помощь. Но тут также важно, и понимать, что мы со своей стороны точно должны задаться вопросом, как этому не помешать, как содействовать этим выходам, как создать условия, в которых продолжение этих выходов, пускай даже путем помилования, признания вины и так далее, будет возможно. Правозащитники уже давно нам разъяснили, что это ни в коей мере не очерняет политзаключенных, это не лишает их возможности реабилитации в будущем, не лишает их доступа к программам помощи и реабилитации в настоящем времени. Если у нас нет достаточно эффективных рычагов сейчас, чтобы вот мы прямо могли сказать, мы идем освобождать политзаключенных, они, конечно, должны спасать себя таким образом сами. Мне кажется, самое главное, что мы не должны останавливаться. Пускай через такие конфликтные обсуждения, споры, но эта тема должна звучать. Политзаключенные должны знать, что они не забыты. Спикеры
аналитики должны аккумулировать все свои идеи и предлагать демсилам, как вообще можно использовать эту ситуацию и помочь ей развиваться дальше в нужном ключе в вопросе освобождения политзаключенных, возможно, немножко приостановив вот эти наши ожидания, связанные с санкционным давлением, политической изоляцией, непризнанием режима и так далее. Я не говорю про то, что сейчас вообще что-либо возможно из того, что я перечислила. Судя по реакции наших международных партнеров, ситуация очень усложнилась и после полномасштабного вторжения февраля 2022 года, и после миграционного кризиса на границах с ЕС, и посадки самолета Ryanair. То есть как бы тут помимо политзаключенных и нарушения прав человека очень расширился вот этот контекст, и этих возможностей еще меньше. Но наша задача думать над тем, как спасать белорусок и белорусов, которые плечо к плечу выходили с нами на протесты в 2020-м. И нам просто повезло, а им не повезло. Но это не значит, что мы не должны прикладывать все возможные усилия, возможно, отказываться от каких-то своих видений и пересматривать эти подходы, быть гибкими и помнить, что ценность человеческой жизни – это самая главная ценность в демократическом обществе. Такія аргументы ў Ольгі Гарбуновай. Спадарня Ольга, вялікі вам дзякуй за тое, што далучыліся да нашай размовы. А з намі на сувязі была Ольга Гарбунова, былая палітзняволеная і былая прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы. Еўрапейскі парламент прыняў рэзалюцыю, у якой афіцыйна выказаў жаль, што падчас абмену вязнямі паміж Захадам ды Расеяю з Беларуссю не былі вызваленыя беларускія палітвязні. У дакуменце асаблівым чынам згадалі Паліну Шарэнду-Панасюк, Ігара Лосіка, Анджэя Пачобута ды іншых. Агляд падзеяў вашай увазе. Крымінальную справу супраць ксяндза Генрыха Акалатовіча накіравалі для разгляду ў суд. Працэс супраць яго, верагодна, пачнецца ў канцы верасня ці пачатку кастрычніка, распавядае хрысціянская візія. Пробашча рымска-каталіцкай парафіі ў Валожыне вінавацяць у быццам бы здрадзе дзяржаве. Паводле гэтага артыкулу святару пагражае да 15 гадоў зняволення. Суд чакае таксама праўладнага блогера і правакатара Яўгена Катлярова. 30 верасня ў Гомлі яго будуць судзіць адразу паводле двух пратэставых артыкулаў. 48-гадовы гамельчук Яўген Катляров вядомы сваімі даносамі на беларусаў, якія выступаюць супраць рэжыму Лукашэнкі, а таксама інфармацыйнымі ўкідамі ў незалежныя медыі. Вядома, што сёлета ў сакавіку Катляров атрымаў штраф за распаўсюд экстрэмізму, а пасля знік з усіх сацсетак. Цяпер жа праўладнага актывіста абвінавачваюць у дыскрэдытацыі Беларусі і знявазе прадстаўніка ўлады. Мужчыну пагражае да 4 гадоў калоніі. Міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі прапанаваў перадаць акупаваны расейцамі паўвостраў Крым пад мандат Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. На думку Сікорскага, статус Крыму стане ключавым падчас магчымых перамоваў наконт заканчэння вайны. Мандат ААН у Крыме мусіў быць дзеяць 20 гадоў, і за гэты час мае быць падрыхтаваны рэферэндум наконт далейшага лёсу паўвострава. Израильские спецслужбы сорвали планы замаху на премьера краины Беньямина Нетаньягу, паведамляе Иерусалим Пост. Сцвярджаецца, што за такімі намерамі стаяў Іран. Сёння сілы Цагалю нанеслі удары па пазіцыях групоўкі Хізбула на поўдні Лівану. Цягам мінулых 2 дзён у Ліване выбухалі пейджеры, радыёстанцыі ды іншыя электронныя прылады. Былі забітыя прынамсі 37 баевікоў Хізбулы, 3000 атрымалі раненні. Як паведамляе Нью-Йорк Таймс, гэту аперацыю Масад рыхтаваў некалькі гадоў, спецыяльна ствараючы фірмы вытворцы пейджераў і чакаючы, пакуль замова на абсталяванне прыйдзе ад ліванскай групоўкі. Уладзіславу Бакальчуку і яшчэ 6 асобам выставілі абвінавачанні пра страляніну ў офісе Wildberries. Напярэдадні ў выніку нападу на офісы самага вялікага ў Расіі маркетплейсу загінулі 2, яшчэ 7 атрымалі раненні. Уладальніца Wildberries і былая жонка Уладзіслава Бакальчука Тацяна назвала інцыдэнт спробаю рэйдэрскага захопу кампаніі. Затрыманні і допыты ў КДБ. Па ўсёй краіне гэтак званыя сілавікі пераследуюць настаўнікаў, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Прычынай палявання называюць удзел у тэлеграм-чаце праекту «Адукаванка».
Адукаванка – гэта некамерцыйная грамадзянская ініцыятыва. Яе асноўная мэта – стварыць пляцоўку, дзе будуць аб'яднаныя праблемы адукацыі, іх развязанні і людзі, гатовыя над імі працаваць. У часе ініцыятывы настаўнікі абмяркоўвалі інавацыі ў тэхналогіях і падыходах да выкладання. 17 верасня стала вядома, што КДБ яшчэ ў жніўні ўнёс адукаванку ў спіс гэтак званых экстрэмісцкіх фармаванняў. А з намі на сувязі Сяржук Герасімович, былы выкладчык ліцэю БДУ, а таксама беларускі настаўнік у Польшчы. Спадар Сяржук, вітаю вас. Добрый день. Патлумачце, калі ласка, для нашых гледачоў, што гэта ўвогуле за праект адукаванка і ў чым ягоная сутнасць? Ну, гэта такая платформа, дзе настаўнікі Беларусі дзеляцца сваім досведам у працы, нейкія там перадавыя тэхналогіі, цікавыя формы заняткаў, усё такое. То бок гэта такая пляцоўка, дзе ёсць максімальная дэманстрацыя там майстэрства беларускіх педагогаў, месца там абмену досведам, месца дэманстрацыі свайго досведу і гэтак далей. Таксама гэта такая пляцоўка, дзе людзі знаходзяць хаўруснікаў для стварэння нейкіх калабарацый у адукацыі, і гэтак далей. Это адна з такіх значных з'яваў у беларускім адукацыйным поле. Перадавыя тэхналогіі ў адукацыі, а таксама, як вы кажаце, такі хаўрус настаўнікаў. Што ж так занепакоіла лукашэнкаўскае КДБ, што выкладчыкаў пачалі цягаць на допыты ў сувязі з гэтым праектам? Праект, ён не кантралюецца, ўсё, што ў інтэрнэце не кантралюецца. Я думаю, што гэта паслядоўная нейкая такая схема пераследу усіх мажлівасцяў некага свабоднага мыслення. Это укладваецца ў тую канву, якую праводзіць рэжым у адносінах да адукацыі. Рэжыму трэба людзі, якія будуць паслухмяныя, якія будуць думаць так, як усім скажуць, все такое. А гэта, конечно, безумоўна, з гэтага выбіваецца, таму, конечно, гэта знішчыць на ўсялякі выпадак і ўвогуле адна з такіх задачаў рэжыму. Таму я думаю, што нічога дзіўнага ў гэтым немає. Удар па самаарганізацыі, каб людзі не пачуваліся аб'яднанымі, і вось тое, што вы казалі. Дарэчы, Лукашенка таксама сцвярджаў не раз, што настаўнікі гэта дзяржаўныя людзі, што, маўляў, на іх плячах усё трымаецца. Рабіў гэта таксама ён казаў у кантэксце выбарчых працэсаў. На вашу думку, ці можа быць таксама такі ціск, такая актывізацыя ціску на настаўнікаў, звязаная з блізкімі выбарамі 25-го года? Конечно, я думаю, все з 20-го года пачынаючы паслядоўна ўсе гэтыя гады, гэты ціск ён захоўваецца. Нельга сказаць нават, што ён там узмацняецца, ён на высокім узроўні ўвесь час захоўваецца. І гэта якраз для такой патрэбна, каб нейкія выспачкі свабодамыслення, якія яшчэ ёсць, іх знішчыць. І сапраўды, каб по-расійску настаўнікі былі государевымі людзьмі, таму што гэта такі лейтмотыў усіх гэтых апошніх падзеяў. Я думаю, што і далей гэта будзе захоўвацца, таму што рэжым ён хоча выйграць гэтае спаборніцтва за розумы дзяцей. Гэта, канешне, малаверагодна, што гэта атрымаецца, але нейкія такія тактычныя невялікія перамогі могуць быць. І для гэтых трэба зачысціць гэтае поле адукацыйнае свабоднае і зрабіць як мага яго як мага больш падпарадкаваным рэжыму і яго розным карным такім органам. Спаборніцтва за розумы дзяцей, якое, на вашу думку, поспехам для рэжыму наўрад ці скончыцца, але тым часам увогуле, калі ідэалогія ўкрочвае так масава ў школы, але мы бачым, зрэшты, на ўсялякіх гэтых лінейках мноства чырвона-зялёных сцягоў, гэтыя шарыкі і так далей, ўсё ў тых самых колерах, чаго раней, здаецца, у такой колькасці не было. Як гэта ўвогуле ўплывае на якасць адукацыі дзяцей?
Таму што вядома, што яны вымушаны таксама траціць час вось на гэтыя усялякія мерапрыемствы. Безумоўна, гэта на якасці адукацыі сказваецца вельмі моцна. Па-першае, за апошнія гады школу пакінула шмат таленавітых настаўнікаў, якія сапраўды займаліся тым, да чаго іх сэрца ляжала. Па-першае, па-другое, усе гэтыя лінейкі, все такое, яны спрабуюць забіць у навучэнцах самае галоўнае, дзеля чаго і ёсць працэс навучання. Гэта уменне крытычна мысліць, уменне даходзіць да нейкіх асабістых высноваў. І гэта, канешне, вядзе да некага такога перафарматавання задачаў адукацыі, калі раней адукацыя павінна была вырошваць сапраўдных асобаў, якія маглі там думаць, якія маглі нешта новае ствараць, то зараз яна будуе вінцікі для дзяржаўнага механізму, спрабуе будаваць. Канешне, па-рознаму да гэтага адносіцца. І дзеці, я думаю, што з цягам часу зразумеюць, некая частка з іх, што да чаго. Але, на жаль, безумоўна, школы фактычна ператвараюцца ў нейкі такі прыдатак розных ідэалагічных установаў замест таго, каб быць установамі адукацыі. То бок нейкія, канешне, веды дзеці атрымоўваюць, але асноўныя такія скілы, якія звязаны з мажлівасцю знаходзіць прычынна-выніковыя сувязі, гэтак далей, гэта ўсё губляецца, на жаль. І таму адна з самых галоўных функцый школы, яна таксама сыходзіць. Кажа Сяржук Герасімовіч, былы выкладчык ліцэя БДУ, а цяпер беларускі настаўнік у Польшчы. Вялікі дзякуй за гэтую размову. Светлавыя мячы, джедаі і Дарт Вейдер. Кампанія Дысней разам з ініцыятываю Make-A-Wish зладзілі для 19 цяжкахворых дзяцей падарожжа ў Дыснейленд. І сапраўдны квест паводле свету легендарнай сагі «Зорныя войны». Сустрэлі дзеці іншых знакамітых герояў Дыснея. Такая дабрачынная акцыя праходзіць ужо 45 гадоў, і за гэты час здзейсніць сваю мару пабываць у Дыснейлендзе змаглі 155 тысячаў хворых дзетак. Гаспадарства, калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube канал, стаўце ўпадабанні і каментуйце. Волі і міру вам!